Дорогие браты и сестры, поважанные верники у Христе, католицкие, православные такие, так само верники, Христос у воскрос. Вітаем усіх на телеканале Беларусь-3 на беларускім тэлебачанні. Мяне завуць брат Сергей, гусар. Я працую у маладзечні і сёння з вами перажывём разам гэты эфір. Святкуем мы Пасху, самае вялікае свята года, літургічнага года. Сёння ўначы мы маліліся вельмі громка, спявалі аллилуйя. Цяпер, як бачыце, паціхоньку заканчваецца святая імша на плошчы Святога Пятра у Ватыкане. Імша ў дзень, так званая, калі таксама пасля якой адбываецца урачыстае благаслаўленне гораду і міру. Урбі эт орбі. Варта прыгадаць, што святая імша, якая цяпер адбылася ў нядзелю, яна з'яўляецца лагічным завяршэннем усяго пасхальнага трыдума. Святкавалі мы Вялікі чацвер, вячэру Пана, потым Вялікую пятніцу, крыжовы шлях Пана нашага Езуса Хрыста. Сёння ўначы пасхальную вігілію і вось цяпер імша ў дзень. Можа, варта таксама нагадаць, як у Ватыкане ў гэтыя дні перажывалі святары, вернікі, усе гэтыя літургіі. Папа Францішак, вельмі вядомы сваёй харытатыўнай дзейнасцю, ужо у сераду 17 красавіка прыбыў з візітам у акруговую турму Реджіна Челі ў Рыме. Як паведамляе зала друку Святога Пасаду праз свой тэлеграм-канал, пры ўваходзе ў гэтую вязніцу пантыфіка прывіталі дырэктар і прадстаўнікі персаналу. Паводле афіцыйнага паведамлення, Святы Айцец накіраваўся ў цэнтральны аддзел, дзе адбылася яго сустрэча з прыблізна 70 зняволенымі. Гэта цэнтральная частка турэмнага комплексу, якая звычайна выкарыстоўваецца для важных падзей і мерапрыемстваў. Гэтая турма мае вельмі доўгую і знакамітую гісторыю, з'яўляецца адным з самых вялікіх такіх асяроддзяў менавіта італьянскай сталіцы, дзе трымаюцца вязні. І папа Францішак таксама вельмі вядомы тым, што ён не цураецца, каб менавіта пайсці, прывітаць гэтых людзей, пабыць з імі, разам з імі памаліцца. Калі яму дазваляла здароўе, таксама ў Вялікі чацвер папа Францішак абмываў гэтым вязням ногі і цалаваў іх таксама на знак таго, што Христос прыходзіць у гэты свет, каб збавіць грэшнага чалавека. Што вось гэтыя ногі вязняў таксама азначаюць дзесьці наш асабісты грэх, і што Богу гэта абсалютна не перашкаджае, каб збавіць чалавека. Далей у чацвер, менавіта з раніцы, цэлебравалася так званая імша хрызма, на якой пасвяцілі алеі хворых, алеі хрызма, таксама алеі катэхуменаў, якія потым рассылаюцца па ўсёй Італіі, па ўсім свеце, каб цэлебраваць святыя сакраменты. У гаміліі, падрыхтаванай да імшы хрызма, папа Францішак нагадаў святарам пра іх місію служэння, падкрэсліваючы, што святарства з'яўляецца не ганаровай пасадай, а служэннем Божаму народу. І зацытаваў такія словы, кажучы: «Мы, святары, маем гісторыю. Абнаўляючы ў Вялікі чацвер абяцанні пасвячэння, мы вызнаём, што можам прачытаць яе толькі ў Езусе з Назарэта», адзначыў пантыфік. Ён заклікаў духавенства навучыцца чытаць сваё жыццё праз Хрыста, які адкрывае скрутак нашага жыцця і вучыць нас знаходзіць крокі, якія раскрываюць яго сэнс і місію. Святы Айцец асабліва падкрэсліў, што кожны святар мае сваю асабістую гісторыю адносін з Божым Словам, якая пачалася даўно і развівалася на працягу ўсяго жыцця. Ён дадаў, што гэтыя асабістыя адносіны з'яўляюцца фундаментам святарскага служэння і што яны эфектыўна дапамагаюць іншым толькі тады, калі Біблія застаецца нашым першым домам. Гэта значыць, калі святары працягваюць жыць у блізкасці да Святога Пісання, робячы яго асновай свайго жыцця і служэння. Таксама кажучы пра юбілейны год, папа Францішак падчас гаміліі, падчас
Імшы Хрызма падкрэсліў, што святарства павінна стаць юбілейным служэннем, падобным да служэння Езуса, без гучных абвяшчэнняў у публічнасці, але ў ціхай, глыбокай адданасці, радыкальнай і бескарыслівай. Плаўна пераходзячы па гэтых падзеях святога Трыдума, увечары у Ватыкане цэлебравалася імша, літургія вячэры Пана. Падчас гэтай літургіі у базіліцы святога Петра папа Францішак засведчыў, што сутнасць хрыстовага святарства не ў трыумфе ці ў багацці, але ў бескарыслівай любові, увасобленай у служэнні бліжнім. Кардынал Маўрэ Гамбарэці, які узначаліў гэтую урачыстасць, так кажа: «Пан Езус не імкнецца да перамогі, апладысментаў ці багацця. Яго цікавіць толькі любоў. У гэтым сутнасць сапраўднага святарства». Так пранікнёна, вельмі глыбока, кранаючы сэрцы вернікаў, казаў менавіта кардынал. Цяпер мы бачым, што закончылася святая імша, вельмі прыгожыя вобразы, таксама у Ватыкане вельмі добрае надвор'е, як і ў нас у Беларусі, і вельмі шмат вернікаў з усяго свету прыязджаюць на плошчу святога Петра разам са святарамі, разам са сваімі духоўнымі ахоўнікамі, каб разам памаліцца ў сэрцы каталіцкага касцёла. Як бачыце, вельмі шмат вернікаў сабралася, усім хочацца зрабіць фотаздымак ці прывітаць прывітанне сваім блізкім. У пятніцу, у Вялікую пятніцу, святую літургію мукі Пана цэлебраваў вельмі вядомы для Беларусі чалавек, кардынал Клаўдзіо Гуджэротці. А гамілію падчас літургіі мукі Пана прамовіў папскі прапаведнік, брат Капуцын, айцец, брат Роберто Пазаліні. У сваёй гаміліі брат Роберто адзначыў, што Вялікая пятніца — гэта не параза, а парадаксальная перамога. Ён заклікаў паразважаць над таямніцай крыжа як вышэйшай праявы любові, якая супрацьстаіць разліку і алгарытмам штучнага розуму. Вельмі цікава тут адзначыць, што у сваёй гаміліі брат Роберто вельмі часта адносіўся да алгарытмаў, да інфарматыкі, таму што першая адукацыя брата Роберто у Міланскім універсітэце звязана з інфарматыкай і з праграмаваннем. Дарога крыжовая, якая адбылася пасля літургіі мукі Пана у Калізеі, была напісана самім папам Францішкам. Нягледзячы на стан здароўя, нягледзячы на тыя цяжкасці, з якімі папа змагаецца, папа напісаў вельмі прыгожыя тэксты аб паяднанні ў сусвеце, аб прымірэнні, аб прабачэнні. Таксама папа сам асабіста не мог узначаліць гэтую цэлебрацыю ў Калізеі, а яе распачаў кардынал Рэйна такімі словамі, што крыжовы шлях праходзіць па звычайных вуліцах, і часта чалавек ідзе па іх у напрамку супрацьлеглым шляху Пана. Але робячы звычайны паўсядзённы выбар, мы можам сустрэць яго позірк, які заклікае нас павярнуцца. Па італьянскім часе набліжаецца паволі 12-я гадзіна. Мы чуем таксама заклікі папскай жандармерыі. Усё указвае на то, што ў вельмі хуткім часе распачнецца благаслаўленне Урбі эт Орбі. Гэтая назва урачыстага благаслаўлення выкарыстоўвалася яшчэ ў старажытным Рыме для абвяшчэння важных паведамленняў. У гэтым годзе урачыстасць узначаліць дэлегат святога Айца кардынал Анджело Камастры, эмерытны архіпрэзбітэр папскай базілікі святога Пятра ў Ватыкане, эмерытны вікарый яго святасці для ватыканскага горада, таксама эмерытны старшыня фабрыкі святога Пятра.
У сучаснай практыцы папа рымскі звычайна прамаўляе урбі эт орбі штогод двойчы на Божае нараджэнне і на Вялікдзень. Акрамя таго, што папа дае гэтае благаслаўленне падчас урачыстай інтранізацыі пасля свайго абрання, пры абвяшчэнні юбілейнага года і ў рэдкіх выпадках для благаслаўлення пілігрымаў. На Божае нараджэнне і Вялікдзень, як бачыце, благаслаўленне урбі эт орбі абвяшчаецца з цэнтральнага балкона базілікі святога Пятра. Уласна, тэкст благаслаўлення папярэднічаецца святочным пасланнем папы, а таксама віншаваннем для вернікаў усяго свету на розных мовах. У віншаваннях Яна Паўла II і Бенедыкта XVI колькасць моў магла перавышаць нават 60. Раней практыка удзялення папскага благаслаўлення урбі эт орбі існавала таксама ў дзень святых апосталаў Пятра і Паўла у базіліцы святога Пятра на плошчы ў Ватыкане, там, дзе мы цяпер з вамі знаходзімся. На свята ў небаўшэсця ў латаранскай базыліцы і на ў небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі у базыліцы Санта-Марія-Маджора. Аднак практыка была спынена ў 1870 годзе пасля скасавання папскай дзяржавы. Як бачыце, працэсію узначаліў міністрант з крыжам і вельмі вялікая неспадзянка, што сам папа Францішак выходзіць прывітаць вернікаў. Паслухайце, як толпа радуецца такой вельмі прыемнай неспадзянцы. Гучыць гімн, каб прывітаць папу музычным выкананнем. Вельмі ўрачыста, вельмі прыемна. Таксама і мы далучаемся да аркестру, далучаемся да тых людзей, якія знаходзяцца на плошчы святога Пятра. Вітаем папу. Таксама вельмі часта нашы вернікі ў нашых беларускіх касцёлах моляцца аб здароўі для папы. Жадаем сапраўды, каб у папы Францішка са здароўем было ўсё як мага лепш. Cari fratelli e sorelle, Дарагія браты і buona сёстры, Pasqua. жадаю вам добрай Пасхі. Il maestro delle cerimonie di leggere il messaggio. Папа Францішак пытаецца, каб той чалавек, які ўзначальвае цырымонію урбі эт орбі, прачытаў яго паведамленне. Cristo è risorto, alleluia. Христос уваскрос, аллилуйя. Oggi nella Chiesa finalmente risuona l'alleluia. Браты і сёстры, сёння ў касцёле нарэшце гучыць аллилуйя.
da cuore a cuore, перекликається з вусна у вусне, e il suo від canto серця fa до piangere серця. di gioia Його il співи popolo di Dio nel примушають mondo народ intero. Божий по всім світі плакати від радості. Dal sepolcro vuoto di З пустої Gerusalemme могили у giunge Єрусалимі fino a noi доходить до l'annuncio нас inaudito. нечуване повідомлення. Gesù, il crocifisso, Єсус non è qui, укрижований. è Його тут нема. risorto, Йон у non è воскрес. nella tomba, Його нема è у il могилі. vivente. Йон живий. L'amore ha vinto Любов l'odio, перемогла ненависть. la luce ha vinto le Світло tenebre, перемогло темру. la verità ha vinto la Правда menzogna, перемогла хлусню. il perdono ha vinto la vendetta. Пробачення перемогло помсту. Il male non è scomparso dalla nostra storia, Зло не зникло з rimarrà нашої fino alla історії. fine, Яно застанеться ma до non ha самого più il кінця. dominio, Але уже не non ha più панує. potere su Не chi має влади accoglie la над тими, grazia di questo хто giorno. приймає ласку гэтага дня. Sorelle e fratelli, Сестри і брати, specialmente voi che siete особливо nel ви, що dolore e переживаєте боль і nell'angoscia, тривогу, il vostro grido ваш тихий silenzioso è крик stato був ascoltato, почутий, le vostre ваші lacrime sono сльози state raccolte, були собрані. nemmeno una è Ні andata одна з них perduta. не зникла безслідно. Nella passione e nella У morte di муках і Gesù, смерті Єсуса Dio ha preso su di Бог sé узяв на tutto il себе male del усю зло mondo світу e con la і sua своєю infinita безконцею misericordia милосердністю l'ha перемог sconfitto. його. Ha sradicato Ён l'orgoglio викорчував diabolico дьявольську che пиху, avvelena il cuore яка dell'uomo отручує e чоловіче semina серце ovunque і сіє violenza e вокол corruzione. насилля і розрушення. L'agnello di Dio Бараник ha Божий vinto. перемог. Per questo oggi Тому esclamiamo: сьогодні ускликаємо Cristo mia speranza «Христос, моя è надія, risorto. у воскрес». Sì, Так, la risurrezione di Gesù у воскресенні è il Єсуса fondamento della speranza. гэта падмурак надзеі. A partire da questo avvenimento, sperare З гэтай non è più падзеі надзея un'illusione. ўжо не з'яўляецца ілюзіяй. Не. Grazie a Cristo Дзякуючы crocifisso e Єсусу risorto, укрыжаванаму і la ўваскросламу, speranza non delude. надзея не расчароўвае. Spes non confondi. Спес нон конфундит. E non è una speranza evasiva, І гэта не ma надзея, impegnativa. якая уцякае ад Non è рэальнасці, alienante, але ma надзея, якая бярэ responsabilizzante. адказнасць. Quanti sperano in Dio pongono le loro fragili mani nella sua mano grande e forte. Si lasciano rialzare e si mettono in cammino. Тыя, што спадзяюцца на Бога, Insieme con Gesù кладуць свае risorto далікатныя diventano рукі ў pellegrini яго di вялікую speranza, і моцную руку, testimoni della дазваляць vittoria яму dell'amore, падымаць сябе della і рушыць у potenza шлях disarmata della разам vita. з воскрослым Христом. Яны Cristo становяцца risorto. пілігримамі надзеі, In questo свідкамі annuncio era перамогі chiuso tutto il Божої senso любові, della nostra беззбройної esistenza, сили життя. che non è fatta per la morte, ma per la vita. Христос у воскрес. La У гэтым Pasqua звеставанні è la festa della заключены vita. увесь сэнс нашага Dio існавання, ci ha creati per якое la створанае vita не для e смерці, vuole а che для l'umanità жыцця. risorga. Вялікдзень — гэта свята Ai suoi жыцця. occhi ogni vita è Бог preziosa. стварыў нас для жыцця Quella і del хоча bambino nel ўваскрасіць grembo di sua чалавецтва. madre, У яго come вачах quella кожнае жыццё dell'anziano o del каштоўнае, malato, як жыццё дзіцяці ва considerati in un ўлоне numero маці, crescente di так і paesi старога ці хворага come чалавека, persone da scartare. які ў многіх краінах усё часцей лічаць Quanta непатрэбнымі. volontà di morte Колькі волі vediamo да ogni giorno смерці nei мы tanti бачым кожны conflitti дзень che у шматлікіх interessano diverse канфліктах па parti ўсім del свеце. mondo. Quanta violenza Колькі насілля, vediamo spesso anche nelle famiglie, нават у сем'ях, nei confronti delle donne супраць o жанчын dei bambini. ці дзяцей. Quanto disprezzo Сколькі si nutre пагарды a volte да verso i слабых, più deboli, адкінутых gli emarginati, мігрантаў. i migranti. In questo giorno vorrei che tornassimo a sperare, У гэты дзень І я адавери хачу, каб фідуча мы зноў negli пачалі altri. спадзявацца і anche in давяраць chi non c'è іншым, vicino, нават тым, o хто proviene da далёкі ад terre нас lontane, або мае іншы con лад usi, modi жыцця, di vivere, idee, звычаі, costumi думкі, diversi da quelli a noi più familiari, poiché siamo tutti figli di Dio. бо усе мы дзеці Божыя. Vorrei che tornassimo a sperare Хачу, каб мы зноў che la pace è пачалі possibile. спадзявацца і давяраць іншым, Dal sepolcro, нават тым, chiesa хто della далёкі ад risurrezione, нас, dove quest'anno або la мае Pasqua è іншы лад жыцця. celebrata nello stesso giorno da Хачу, каб мы cattolici зноў e верылі, што ortodossi, мір магчымы,
si irradi la Святого luce della Гробу, pace Касцёлу su Воскресення, tutta la terra дзе сёлета santa католікі і e sul mondo праваслаўныя intero. святуюць Вялікдзень разам, няхай святло Sono vicino alle супакою sofferenze dei распаўсюджваецца па cristiani in ўсёй святой Palestina зямлі e in і па Israele, ўсім свеце. così come Я tutto блізкі il да popolo цярпення хрысціянаў israeliano у e a Палестыне і tutto il popolo Ізраілі, palestinese. як і да ўсяго ізраільскага і палестынскага народа. Preoccupa il crescente Турбуе clima di рост antisemitismo антысемітызму, che si va diffondendo які in tutto il пашыраецца па mondo. ўсім свеце. In pari tempo il mio pensiero va alla popolazione e Адначасова in modo думаю пра particolare насельніцтва alla і comunità асабліва cristiana di пра Gaza, хрысціянскую супольнасць у dove il Газе, terribile conflitto continua a дзе жахлівы generare канфлікт morte e працягвае distruzione несці смерць і e a разбурэнне, provocare una drammatica e ignobile ствараючы situazione драматычную umanitaria. і недапушчальную Faccio гуманітарную appello ai сітуацыю. belligeranti. Cessate il Заклікаю fuoco, бакі, што si ваююць, liberino gli спыніце ostaggi, агонь, si presti вызваліце aiuto alla закладнікаў, gente che дапамажыце ha людзям, fame e aspira ad un якія futuro di галодныя pace. і прагнуць будучыні ў міры. Preghiamo per le comunità cristiane in Libano e in Siria, Молімся за che хрысціянскія mentre супольнасці ў quest'ultimo Ліване paese і Сірыі, sperimenta un passaggio якія delicato della перажываюць sua storia, далікатны момант у сваёй ambiscono гісторыі. alla stabilità Яны e жадаюць alla стабільнасці і partecipazione alle ўдзелу sorti delle ва ўлёсе rispettive сваёй nazioni. краіны. Esorto tutta la Chiesa Заклікаю ad увесь касцёл accompagnare con l'attenzione спадарожнічаць e con з la малітвай preghiera і i увагай cristiani dell'amato хрысціянам Medio у любым Oriente. канфлікце на Блізкім Un Усходзе. pensiero speciale rivolgo anche al popolo dello Yemen, Асаблівая che думка sta vivendo скіроўваецца una да delle народу peggiori Йемена, crisi які umanitarie церпіць ад prolungate del адной з mondo найгоршых a causa працяглых della guerra. гуманітарных катастроф у E свеце з-за invito tutti вайны. a trovare soluzioni Заклікаю attraverso un усіх dialogo шукаць рашэнні costruttivo. праз канструктыўны дыялог. Cristo risorto e fonda il Няхай dono уваскрослы pasquale della Христос pace пралье свой sulla великодны дар martoriata супакою Ucraina для Украіны e incoraggi і tutti gli натхніць attori усе зацікаўленыя coinvolti бакі a proseguire gli svolti volti працягваць a намаганні raggiungere дзеля una справядлівага pace і трывалага міру. giusta e duratura. In questo giorno di festa pensiamo У al гэты святочны Caucaso дзень meridionale молімся за паўднёвы e Каўказ, preghiamo affinché si каб giunga хутчэй була presto alla firma падпісаная і e рэалізаваная all'attuazione di un definitivo accordo канчатковая di мірная pace дамова tra l'Armenia e паміж l'Azerbaijan, Арменіяй і che Азербайджанам, conduca alla tanto desiderata што прывядзе да riconciliazione nella доўгачаканага regione. прымярэння ў рэгіёне. La luce della Pasqua, i spiriti propositi di concordia nei Balcani occidentali Няхай святло Вялікдня e sostenga gli натхняе attori згодныя politici намеры на заходніх nell'adoperarsi Балканах per evitare і падтрымлівае l'acuirsi di палітычных tensioni e дзеячаў crisi, у імкненні come pure прадухіліць i эскалацыю partner напружання della і regione крызісу, nel respingere а таксама партнёраў comportamenti рэгіёну pericolosi e у адхіленні destabilizzanti. небяспечных і дэстабілізуючых паводзін. Cristo risorto, nostra speranza, Няхай воскресны conceda Христос, pace e наша conforto надзея, alle дасць супакой popolazioni і суцяшэнне africane, афрыканскім vittime di народам, violenze e conflitti, што церпяць ад насілля і soprattutto канфліктаў, nella Repubblica Democratica del асабліва Congo ў Дэмакратычнай in Рэспубліцы Sudan Конга, e Sud Sudan, Судане і Паўднёвым e Судане, sostenga quanti soffrono a подтримливает causa тех, кто delle tensioni nel Sahel, ад напружання nel ў Corno Сахелі, d'Africa e nella regione dei у Grandi Афрыцы Laghi, і ў рэгіёне Вялікіх come азёраў, pure i cristiani che in а molti таксама luoghi хрысціянаў, якія ва non многіх possono месцах professare не могуць liberamente la свабодна loro fede. вызнаваць сваю веру. Nessuna pace Няма è міру там, possibile dove non c'è дзе няма libertà рэлігійнай religiosa свабоды o dove non c'è альбо свабоды libertà di думкі і pensiero e словапавагі di да parola меркавання e іншых. il rispetto delle opinioni altrui. Nessuna pace è possibile Няма міру senza un без vero disarmo. сапраўднага пакідання зброі. L'esigenza che ogni popolo ha di Патрэба provvedere alla кожнага propria народа ў difesa абароне не павінна non può ператварацца ў агульную trasformarsi гонку in ўзбраення. una corsa generale al riarmo. La luce della Святло Pasqua ci Вялікдня sprona ad abbattere le заклікае нас barriere ламаць che бар'еры, creano divisioni што вядуць да e sono падзелаў gravide di і маюць conseguenze цяжкія politiche ed палітычныя і economiche. эканамічныя наступствы. Ci sprona a prenderci Яна cura заклікае gli нас uni degli клапаціцца altri, адно пра аднаго, ad accrescere la умацоўваць взаемную solidarietà салідарнасць reciproca,
ad сприяти adoperarci усебаковому per розвиттю favorire lo sviluppo integrale di ogni persona кожного umana. чоловіка. In questo tempo non manchi il nostro aiuto al popolo birmano, У гэты час не già забываємо tormentato пра da anni народ di М'янмы, conflitto armato, які ўжо шмат che гадоў affronta церпіць con coraggio e ад узброенага pazienza канфлікту. le conseguenze del devastante terremoto a Sangaing, І цяпер з мужнасцю і causa di цярплівасцю morte per пераносіць migliaia di наступствы persone разбуральнага e motivo di землятрусу ў sofferenza Сагайне, per што забраў moltissimi тысячы жыццяў sopravvissuti, і tra выклікаў cui пакуты ў orfani e шматлікіх anziani. выжыўшых, сярод якіх сіраты Preghiamo per і le старыя. vittime e per i loro Молімся за cari ахвяр і іх e блізкіх, ringraziamo di і ад cuore усяго tutti i сэрца generosi дзякуем усім volontari шчырым che валанцёрам, svolgono le attività што di soccorso. займаюцца ратаваннем. L'annuncio del cessate il fuoco da Абвешчанае parte di спыненне vari агню з attori боку nel розных paese бакоў у è краіне un segno di гэта знак speranza надзеі per tutto il для Myanmar. ўсяго народу М'янмы. Faccio appello a tutti quanti nel mondo Звяртаюся hanno да ўсіх, хто responsabilità мае politiche палітычную адказнасць у свеце. a non cedere alla logica della paura, Не паддавайцеся chiude, логіцы страху, ma a usare le што risorse замыкае, a але disposizione карыстаецца per наяўнымі aiutare i рэсурсамі, bisognosi, каб combattere la дапамагаць тым, fame хто мае патрэбу, e favorire iniziative che promuovano lo sviluppo. змагацца з голадам, Sono падтрымліваць queste le ініцыятывы, armi della што pace, сприяюць развіццю. quelle che Вось costruiscono il сапраўдная futuro зброя супакою, invece di тая, seminare што будуе morte. будучыню, а не сее смерць. Non venga mai meno il principio di umanità, Няхай ніколі не Come згасне cardine del прынцып nostro чалавечнасці agire quotidiano. як аснова нашых учынкаў. davanti alla crudeltà di Перад conflitti жорсткасць che канфліктаў, coinvolgono што civili забіваюць inermi, нявінных, attaccano атакуюць scuole школы e і ospedali шпіталі, e operatori umanitari. таксама гуманітарных Non працаўнікоў. possiamo permetterci Не di можам dimenticare забыць, che non што vengono colpiti закранаюцца не проста bersagli, цэлі, ma але людзі persone con un'anima з e una душой і dignità. годнасцю. E in quest'anno giubilare І няхай у гэты la юбілейны Pasqua год sia anche Вялікдзень l'occasione стане таксама propizia нагодай per liberare i prigionieri di вызваніць guerra e quelli ваенна-палонных і politici. палітычных вязняў. Cari fratelli e sorelle, Дарагія браты і сёстры, nella у Pasqua del Вялікдзень Signore Пана la смерць і morte жыццё e la vita сышліся ў si sono дзівосным двубоі. affrontate in un prodigioso Але Пан duello, цяпер жыве ma il назаўсёды Signore ora vive і per дае нам sempre, упэўненасць, што і мы E ci пакліканыя infonde la ўдзельнічаць у certezza жыцці, che anche noi якое не мае siamo захаду, chiamati a partecipare alla дзе ўжо не vita будзе che non ані conosce грукату tramonto, зброі, ані водгукаў in смерці, cui non si udranno più Доверимся Ему, fragori di armi які e адзін d'echi di можа morte. зарабіць усё новым. Affidiamoci a Lui, Давяраем solo Яму, può far nuove tutte le cose. таму што Ён можа зрабіць новымі Buona усе Pasqua a рэчы. tutti. Благаслаўлёнага усім Вялікдня. Цяпер адбудзецца доўгачаканае благаслаўленне гораду і свету. Урбі эт орбі. Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua Święty benedizione a mezzo della radio, Papa della Franciszek televisione e delle altre tecnologie di comunicazione, Пасылаю свае concede благаслаўленні для l'indulgenza ўсіх вернікаў plenaria ва nella ўсім forma свеце, stabilita dalla якія Chiesa. з'яднаюцца па радыё і Preghiamo Dio телесувязі. Onnipotente perché conservi a lungo il Молимся Papa a да guida Пана della Бога Chiesa e Усемагутнага, conceda pace e unità alla Chiesa каб in tutto il з'яднаў mondo. касцёл і адарыў супакоем усе цэркві ў свеце. Benedicat vos, omnipotens Deus, Няхай благаславіць вас Бог Патер, Усемагутны, і Айцец Син, і Сын і Дух Святы. Амен.
у сувязі са станам здароўя папы ён ужыў вельмі кароткую форму благаслаўлення, але кароткае не значыць, што менш эфектыўнае. Гэтае благаслаўленне дае кожнаму чалавеку, хто знаходзіцца ў стане асвячальнай ласцы, хто быў у споведзі, прыняў святую камунію, поўны адпуст усіх правінаў і караў. Празнікі час папа яшчэ застаецца на балконе, каб прывітаць вернікаў, і ўжо вельмі вядомы заклік мы чуем з плошчы Святога Петра, калі людзі крычаць «Віва иль папа!». Гэта значыць «Няхай жыве нам папа Францішак!». У адказ заўсёды гучаць бурныя апладысменты. Ужыў вельмі кароткай формы благаслаўлення. Дазвольце, што прачытаю вам поўны тэкст, як яно звычайна гучыць. Папа Францішак вітае усіх вернікаў, развітваецца і таксама ўжо вернецца хіба трошачку адпачыць. Звычайна папа з балкону прамаўляе такімі словамі. Кажа «Пан з вамі», і народ адказвае «І з духам тваім». Потым кажа «Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна», а адказ гучыць «Цяпер і навекі». Дапамога наша ў імені Пана, а ўсе адказваюць «Які стварыў неба і зямлю». І потым чытаецца тэкст благаслаўлення. Святыя апосталы Пётр і Павел, на чыю моц і ўладу мы абапіраемся, няхай заступаюцца за нас перад Панам. Малітвамі і заслугамі благаслаўлёнай Панны Марыі, святога арханёла Міхала, святога Яна Хрысціцеля, святых апосталаў Пятра і Паўла і ўсіх святых, няхай злітваецца над вамі усімагутны Бог. І даруючы вам усе грахі вашыя, няхай прывядзе вас Езус Хрыстус да жыцця вечнага. Прабачэнне, адпушчэнне і дараванне ўсіх вашых грахоў, час шчырага і плённага пакаяння, сэрца заўсёды скрушанае, выпраўленне жыцця, ласку і суцяшэнне Святога Духа і трываласць у добрых учынках да самай смерці, няхай удзеліць вам усімагутны і міласэрдны Бог. І затым ужо знакам крыжа папа звычайна благаславіць усіх вернікаў. Тых, якія сабраліся на плошчы Святога Пятра, але таксама, як ужо мы казалі раней, якія яднаюцца праз сродкі сувязі, тэле- і радыёперадачаў. У гэты пасхальны прыгожы дзень не толькі папа Францішак звяртаецца да вернікаў са сваім благаслаўленнем і віншаваннем, а таксама наш мітрапаліт, арцыбіскуп Юзеф Станеўскі скіраваў свае віншаванні да ўсіх вернікаў. Дарагія браты і сёстры, у чарговы раз мы стаім перад таямніцай пустой магілы Езуса і чуем словы поўнай любові, суцяшэння і надзеі. Не бойцеся, Хрыстус ужо ўваскрос. Пан мой і мая надзея, а месцам сустрэчы будзе Галілея. Гэтыя словы павінны ўмацоўваць нашу веру, што сярод зменлівасці і хаосу сучаснага свету, у розных выпрабаваннях і цярпеннях
надалей крыніцай любові і сілы нязменна з'яўляецца уваскрослы пан, пераможца смерці, пекла і сатаны. Уваскрослы Езус загадвае сваім вучням ісці ў Галілею, месца, дзе падчас паўсядзённых справах яны сустрэліся з ім, настаўнікам з Назарэта, і пайшлі за ім. Дарагія браты і сёстры, няхай радасна і трыумфальная аллелюя Христос уваскрос гучыць у нашых сэрцах так, як гучыць сёння ва ўсіх хрысціянскіх святынях нашай любай Беларусі. Бо сёння ўсе хрысціяне з надзеяй святкуюць Пасху, вялікі дзень у гісторыі хрысціянства і ўсяго чалавецтва. Сёння званы хрысціянскіх святыняў зліваюцца ў адну мелодыю радаснага абвяшчэння. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Такімі словамі звярнуўся наш мітрапаліт да ўсіх вернікаў Беларусі. Дазвольце таксама вас павіншаваць са светлым, урачыстым днём Пасхі. Няхай з мёртвых паўсталы Христос заўсёды вас аберагае, вядзе вас па жыцці, будзе вашым супакоем і вашай надзеяй. Дзякуй вялікі за супольную малітву, за супольны час. З вамі быў брат Сергей Гусар з Маладзечна.